У імя Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю всіх вас, дорогие браты і сестры, на гэтай святой мшы. Збіраемся разом у нядзелю, каб святкаваць перамогу Хрыста, каб сустрэцца разам у супольнасці касцёла, гэта значыць у яго містычным целе, каб пачуць Слова Божие і сустрэць там зноў жа Хрыста. І ўрэшце рэшт прыняць яго таксама у найсвяцейшым сакраменце, у святой камуніі. Я малюся за нашу парафію, давяраю яе Богу, апецы Маці Божай. Прашу таксама аб жыцці вечным, аб удзеле у супольнасці святых для ўсіх памерлых нашых парафіян. На пачатку гэтай святой мшы узгадаем нашы ўласныя грахі, занядбанні. Перапросім за іх Бога, каб наш удзел у гэтай Еўхарыстыі быў поўным. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вину, думкою, словом, учинком, занятием. Моя вина, моя вина. Тому прошу найсвятейшую, за всю Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешно себе грехи и свету, смилуйся над нами. Я Тебя грешно себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, смилуйся над нами. То только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже наш Ойче, Ты учинив нас детьми святва. Дякуючи ласце усыновлення, не допусти, каб нас агарнула цемра неправедности, але дапамажы, каб мы заўсёды жылі у святле Тваёй праўды. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог
праз усе вякі вечныя. Читание книги пророка Захиэля. У тыя дні Дух увайшоў у мяне і паставіў мяне на ногі. І я слухаў таго, хто прамаўляў да мяне. Ён сказаў мне: «Сыне чалавечы, я пасылаю цябе да сыноў Ізраэля, да народу адступнікаў, якія ўзбунтаваліся супраць мяне. Яны і айцы іхнія паўставалі супраць мяне аж да гэтага дня. Тыя, да каго я цябе пасылаю, гэта сыны з упартым тварам і жорсткім сэрцам. І скажаш ім: так кажа Пан Бог. Ці паслухаюць яны, ці пагардзяць, бо гэта ўзбунтаваны дом, аднак даведаюцца, што прарок ёсць сярод іх». Гэта Слово Божае. Нашыя вочы звернуты да Пана. Нашыя вочы звернуты да Пана. Да Цябе ўздымаю свае вочы, які жывеш у нябёсах. Так, як вочы слугаў звернуты на рукі гаспадароў. Нашыя вочы звернуты да Пана, як вочы служанкі на рукі яе гаспадыні. Так нашыя вочы да Пана Бога нашага, пакуль Ён не злітуецца над намі. Нашыя вочы звернуты да Пана. Злітуйся над намі, злітуйся, о Пане, бо мы ўжо досталь сытыя, пагардай. Душа наша насычана досыць, здекамі дзёрзкіх і пагардай ганарлівых. Нашыя вочы звернуты да Пана. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, каб я не хваліўся нязвыкласцю аб'яўленняў, дадзена мне джала ў цела, пасланец сатаны, каб біць мяне. Таму я тройчы маліў Пана аб тым, каб адвёў яго ад мяне. Але Пан сказаў мне: «Хопіць табе маёй ласкі, бо моц удасканальваецца ў слабасці». Найбольш ахвотна буду хваліцца сваёй слабасцю, каб жыла ўва мне моц Хрыста. Таму упадабаў я слабасць, пагарду, нястачы, ганенні, уціск за Хрыста, бо калі я слабы, тады моцны. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя,
звещать Евангелие убогим. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Єзус прийшов на свою батьківщину, а за ім ішлі ягоныя вучні. Калі настала субота, ён пачаў вучыць у сінагозе. Многія, хто слухаў, здзіўляліся і казалі, адкуль у яго гэта, і што гэта за мудрасць, якая дадзена яму, і як такія цуды чыняцца ягонымі рукамі. Ці ж гэта не цясляр, сын Марыі, брат Якуба, Юзафа, Юды і Сымона? Ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры? І сумняваліся ў ім. А Езус сказаў ім, няма прарока без пашаны, хіба што на бацькаўшчыне сваёй, у родных і ў доме сваім. Таму не мог там учыніць ніякага цуду, толькі на некалькі хворых усклаў рукі і аздаравіў іх, і дзівіўся іхняму бязвер'ю і хадзіў па навакольных вёсках і вучыў. Гэта слова Пана. Браты і сёстры, сённяшняя літургія слова, якую мы толькі што з вамі чулі, прапануе нам паразважаць над такім словам, якое можа аб'ядноўваць усе гэтыя вось чытанні, якія пачулі. А менавіта гэтае слова кажа нам пра прарокаў. Першым такім вось прарокам, якога мы чуем, тут бачым, гэта прарок Эзекіэль. І адразу, можа, вось трэба было б нам так узгадаць, што мы думаем, хто такі вось менавіта прарок. Вось недавно пра гэта размаўлялі, калі быў хтосьці, можа, ездзіў на адпуст Яна Хрысціцеля у гарадок, вось на месцы гэтага былога касцёла, там пра гэта таксама казалі. Але хто такі прарок? У нашым уяўленні звычайна тое, што нам вось неяк так сфармаваў гэты свет, у якім мы жывём. Прарок – гэта вось той, хто прадказвае будучыню, хто можа вось тую ці іншую падзею прадказаць. Але ведаеце, гэта не зусім так, вось гэта не зусім біблійны падыход да гэтага слова. Святое Пісанне зусім інакш кажа пра прарокаў. Прарокі – гэта тыя, хто ведаюць праўду, тыя, хто гэтую праўду тлумачыць, калі вельмі проста. Гэта людзі, якія сапраўды вось тлумачаць Слова Божае, расказваюць гэтую праўду, тлумачаць так, як гэтыя падзеі, якія адбываюцца, бачаць у гэтым знакі, бачаць у гэтым волю Божую і яе вось тлумачаць людзям. Не прадказальнікі якосці будучыні, таму што мы, як хрысціяне, тыя, хто ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, таксама у Хросце атрымалі гэтую місію прароцкую, быць прарокамі. Але гэта значыць вось менавіта несці гэтае Слово Божае іншаму чалавеку. І тут першым такім прарокам ёсць сёння вось гэты прарок Эзекіэль, які знаходзіцца не ў вельмі цікавай сітуацыі. Увесь яго народ перажывае вось гэтую няволю вавілонскую. Іх забралі вось менавіта ў палон і вывозяць увесь народ. Яшчэ адна гэтая дэпартацыя яўрэйскага народу. Але гэтая вось падзея, гэтае здарэнне, гэтая трагедыя для народа адбываецца з той прычыны, што як тут чытаем вось у гэтым каротенькім слове, што Бог кажа яму, гэта той народ, да якога я цябе пасылаю, народ бунтаўнічы, народ вось такі здраўднічы, народ, які мае жорсткае сэрца, упарты твар. І тая падзея, што вось народ апынуўся ў гэтай няволі, гэта як бы такая прычына таго, што вось гэты народ не захаваў гэты запавет з Богом. Было ідалапаклонства, пайшлі да іншых багоў, забыліся пра гэты запавет, грашылі перад Богом.
І Бог у гэтай сітуацыі вось не пакідае гэты народ адзін. Ён дае таго, хто будзе вось побач. Ідзі і скажы, што ты хай даведаюцца, што ёсць прарок сярод іх. Што і будзе вось той голас Божы. Бог не пакіне цябе, народ Ізраіля. Ён будзе з табою нават у няволі ў гэты перыяд твайго няшчасця. Не вельмі простая місія вось у гэтага прарока Эзекіэля казаць людзям вось гэтым цвёрдым лицом, упартым лицом і жорсткім сэрцам. Сэрцам, якое не ўспрымае. Жорсткае сэрца, да, гэта тое, якое дзесьці ачарствела. Што не кажы, якое слово Божае не кажы, яно ўжо не датыкае гэтых людзей. Добра сёння задаць, да, сабе гэтае пытанне. Увогуле маё сэрца яшчэ ўспрымае гэтае слово Божае, ці ўжо нічога не чуе, ці яно там дзесьці вось так акамянела, зарасло. І гэта вось такая цяжкая місія ў гэтага прарока Эзекіэля. Такім наступным прарокам, можам сказаць, ужо новага запавету мы бачым гэтага апостола Павла, які піша пасланне да супольнасці ў Карынце. Гэтую супольнасць у Карынце святы Павел сам заснаваў. Ён прыйшоў у гэты горад, у Карынт, і быў для іх такім прарокам. Ён прыйшоў і сказаў ім праўду пра Езуса Хрыста, абвясціў Евангелие, што Христос воскрес. І там паўстала супольнасць. Былі вось першыя хрысціяне, якія паверылі таму, што Павел расказаў ім гэтую добрую навіну, расказаў ім Евангелие. Пазней, калі Павел пайшоў у наступны горад прапаведаваць, адбылося такое, што ў гэтай супольнасці паўсталі падзелы. Адныя казалі, што мы увогуле належым да Павла, бо мы вось ад яго прынялі слова. Другія казалі, не, мы належым да Апалоса. Трэція казалі, мы да Кефаса, гэта значыць Петра, а мы Христовыя, чацвёртыя казалі. І вось падзялілася гэтая супольнасць. А ўвогуле сказалі пазней, што вот этот Павел, які прыйшоў да нас і абвяшчаў гэтае слово Божае, ён які-то неправільны. Ён не такі дасканалы, ёсць больш дасканалыя людзі. І тое, што сёння вось мы чуем, гэта адказ святога апостола Павла гэтай супольнасці, якую ён нарадзіў, якую ён стварыў людзям, якім ён прынёс Хрыста. Гэта вельмі балючы ліст, вельмі балючы ягоны адказ. І якія яго як бы адракаюцца, кажуць, што ну ты ж, Павел, такі са сваімі слабасцямі. Ты вообще грэшнік. Ёсць лепшыя прапаведнікі ад цябе. Ёсць вось лепшыя людзі, якія нам раскажуць і будуць прапаведаваць, і мы будзем да іх належаць. І вось такая місія святога Павла быць такім прарокам. Ён кажа, што у мяне ёсць слабасці, у мяне ёсць такі вось гэты мой грэх, ён як джава, якое сядзіць у маім целе, як вось джава гэтай пчавы. У мяне ёсць такі пасланец сатаны, як называе яго святы Павел. Тое, што мяне мучае, кажа, 3 разы прасіў у Бога, каб ён мяне ад гэтага збавіў, ён кажа, не хопіць табе маёй ласкі. Хай гэта вось застанецца, каб ты таксама не ўзносіўся. І тады Павел кажа, што вось я нічым не буду перад вамі хваліцца. Вы думаеце, што я буду апраўдвацца, вось што не? Я кажа, я вось такі слабы прарок, вось для вас, які кажа гэтае слово. І гэтаму я таксама буду ўдзячны, каб толькі Христос узрастаў. Вось сутнасць ягонага слова. І ўрэшце рэшт мы сёння бачым Евангелие, у якім таксама вось Христа не прымаюць на ягонай бацькаўшчыне, у Назарэце. Не ўспрымаюць там яго слова. Заўсёды ёсць гэтае пытанне, адкуль гэтае ў яго, дзе ён навучыўся такіх словаў. Мы ж ведаем яго, ён 30 гадоў тут жыў у нашай мясцовасці. Мы ведаем, што ён быў цесляром, ведаем, што ён рабіў. Можа, у кагосьці яшчэ дома табурэтка заставася, можа, стол, той, які зрабіў Езус Христус. Гэтая мебель ад Езуса Христа, уявіце сабе, у кагосьці там стаяла дома. І яны кажуць, што як ты гэта можа, як такія рэчы можаш чыніць. Таксама тут бачым у гэтай 3-м чытанні, бачым такую яшчэ адну гісторыю таго, што не прымаюць самого Езуса, не прымаюць ад яго слова. Не хочуць бачыць
верыць у тыя знакі і цуды, якія ён чыніць. І што гэта прычына? Чаму? Таму што вось такая, здаецца, прычына, якая не павінна быць аж для нас такім вось якімсьці непаразуменнем. А прычына таго, што яны яго добра ведалі. Мы цябе ведаем, ведаем тваё жыццё, ведаем тваіх знаёмых, ведаем тваю сям'ю. І паглядзіце, браты і сёстры, сёння можа вось якраз такі добра гэтае чытанне на нас можа вывесці такую на нас, на гэтую думку, што таксама і мы можам не прымаць Слова Божага, мы можам не прымаць вось гэтай добрай навіны, не можам не прыняць Бога ад нашых родных і блізкіх знаёмых, ад жонкі, з якой жывём ужо там, так, не адзін дзесятак гадоў, ад мужа, ад нашых дзяцей, ад нашых бацькоў, ад тых, хто побач з намі, бо мы іх добра ведаем, якая там воля Божая, якое там Слово Божие, што там можа, як можа Бог сказаць вось праз яе, калі я добра ведаю яе жыццё, яго жыццё, да? Могуць так быць, што вось такія думкі могуць нам дзесьці перашкаджаць прынимаць гэтае Слово Божие. Можа быць так, што вось, ведаеце, узгадваецца такая гісторыя, гэта не з гэтага года пілігрымкі, учора пілігрымы вярнуліся, але вось таксама адна жанчына, якая хадзіла з мужам у пілігрымку, вось пайшла таксама 1 год адна, ён не пайшоў разам з ёю, і вяртаючыся вось з пілігрымкі, яна такая з захапленнем расказвае яму, што як там было, вось Бог такія рэчы там рабіў у жыцці, вось, і кажа, што сапраўды это такая вялікая, мяне вось там так кранула, і яна ў такім захапленні. А ён кажа, говорит, ну да, ты вот там, это все вот замечательно, а мне тут есці 3 дня не было чаго, да, ніхто не гатаваў. І яна кажа, ён мяне не чуе, вось просто не пачуў увогуле гэтую радасць, гэтае слово, тое, што чым яна хоча падзяліцца, бо кажа, не было бы просто чым есць. І часамі так ёсць, што вось альбо, як ведаеце, бывае такія сітуацыі, што альбо жонка каталічка і бяруць шлюб у касцёле, як бы прыводзіць з сабою свайго мужа, які вось таксама пачынае хадзіць у касцёл. І ведаеце, вельмі часта здараецца так, што вось гэты чалавек, які пачаў хадзіць у касцёл праз свайго сужанка, праз тое, што вось ён каталік, ён паверыў, стаў каталіком, паверыў усім сэрцам, вельмі часта бывае нашмат больш пабажнейшы і ў такім духоўным жыцці перарастае на 2 ці 3 галавы ўжо свайго сужанца, альбо мужа, альбо жонку, праз якога яны прыйшлі ў касцёл. І ў гэтых парах вельмі часта так здараецца, што так я ж тут недаўна, это я з крывітай косці, мяне бацькі вадзілі мяне ў касцёл, я ружанец, малілася яшчэ па-польску, там, да, як за бабуляй трымалася за крыжык, там, расказваць. А ён тут, альбо яна, вот тут яны, што тых там можна, праз мяне прыйшлі. І тады вось, як бы таксама вельмі часта папросту нават не заўважае гэты чалавек, што твой муж, твоя жонка ўжо цябе перагналі ў гэтай, нават у веры, яшчэ большай, бо не маюць гэтай прывязанасці да традыцый, якія могуць часамі перашкаджаць, веруць усім сэрцам, адкрываюць вось сапраўднага жывога Бога. І таму таксама, можа, вось бывае цяжка пачуць гэтае Слово Божае ад нашых блізкіх, пачуць волю Бога, пачуць і ўбачыць, што той, хто побач з цябе, таксама можа быць прарокам для цябе, прарокам, які вось нясе для цябе тое, што Бог хоча табе сказаць сёння. Браты і сёстры, вось гэтая сітуацыя гэтых такіх людзей, да, гэтых здарэнняў сённяшняй літургіі слова кажа таксама яшчэ пра адну праўду, што прарокам быць нялёгка ні ў сваёй айчыне, ні ў сваім народзе, нават не ў сваёй супольнасці, якую святы Павел стварыў. Але гэтая прароцкая місія, вось яна таксама, гэта місія кожнага з нас. Быць тым, хто праз хрост, мы гэта атрымалі, мы маем гэтае заданне,
так само абвяшчае сваім жыццём вось гэтую праўду пра Езуса Хрыста ў воскрослага, пра Збавіцеля. І гэтае заданне таксама вось я нагадваю, што яно для нас кожнага ёсць і павінна ў нашым жыцці быць і павінна рэалізавацца. Але таксама, каб мы не замыкаліся на тое Слова Божае, якое можам атрымаць ад тых, хто знаходзіцца побач з намі, нашых родных, блізкіх, знаёмых. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсімагутнага, да Бога, які шчодра адорвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молімся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молімся за маладыя сужанствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю уладкоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молімся аб Божай міласэрнасці, апецы Маці Божай, вытрымцы і цярплівасці у цяжкі час жыцця для Паўла. Цябе просім. Молімся аб патрэбных ласках, ласцы здароўя для Ірэны. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы умелі распазнаваць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Божа крыніца жыцця і святасці, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, адноўленыя моцаю Тваёй ласкі, маглі верна Табе служыць праз Хрыста, Пана нашага. Thank you.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Боже наш Ойче, няхай нас очистить ахвяра, якую мы Табе складаем, і няхай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору серця. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукою знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойче, адчыніў нам брамы неба. Таму за анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам,
біскупам нашим Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойче Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Яго супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова.
Паспрабуйце і паглядзіце, які добры пан, шчаслівы чалавек, які спадзяецца на яго. Пане добрый, як хлеб, будь прославлений повсюдним костелом. Вот так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, как мы в шляху до неба силы имели. Ты манной стал дровником голодным, для tych, что вечно быть с тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Вот так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, заспела нива, пахнет свежим хлебом. Поял хором земля вся наша будет, а хлеб коммуняй тем, что прагнет неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Вот так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты нас своими назовешься врагами, коли мы зробим, что Ты загадал нам, что ж без Тебя вчинить мы можем, Пане, бо Ты для нас життя і сподівання. Пане добрий, як хлеб, будь прославлений повсюдним костелом. Вот так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты
Молимся. Умацаваны такімі вялікімі дарамі просім Цябе, Пане, учыні, каб мы атрымалі збавенныя ласкі і няспынна Цябе праслаўлялі праз Хрыста, Пана нашага. Яшчэ прысядзьце на хвіліну, паслухаем кароткія аб'явы. На наступным тыдні мы будзем адзначаць у аўторак успамін святога Мікавая і паплечнікаў, мучанікаў. 10 ліпеня ў сераду свята святой Веранікі Джуліанні Панны, 11 ліпеня ў чацвер свята святога Бенедыкта Апата, апекуна Еўропы. Яшчэ ёсць магчымасць запісацца на рэкалекцыі для моладзі ад 16 год узвыш, якія адбудуцца з 21 па 29 ліпеня. І вельмі бы радзіў таксама бацькам дапамагчы сваім дзецям, якія таксама, можа, яшчэ не запісаліся, парадзьце ім вось гэтыя рэкалекцыі. Гарантуем, што яны зменяцца, вы іх трошку не пазнаеце пасля гэтага. Рэкалекцыі адбудуцца, нагадваю, з 21 па 29 ліпеня. Падрабязнасці можна атрымаць у братоў капуцынаў, у францішканскай моладзі, таксама на плакаце. З 20 чэрвеня па 20 жніўня распачалася рэгістрацыя кандыдатаў да паступлення ў Мінскі тэалагічны каледж святога Яна Хрысціцеля на наступны навучальны год. І гэтая навука па розных спецыяльнасцях адбываецца, як звычайна, па такіх выхадных днях. І гэтую вось адукацыю розных таксама тэалагічных, багаслоўскіх такіх дзядзінах можна атрымаць. Больш падрабязную інфармацыю ёсць на нашай старонцы ў інтэрнэце, таксама можна знайсці гэтую спасылку на Catholic Bay і прачытаць, якія спецыяльнасці і якую кваліфікацыю можа атрымаць навучэнец вось на гэты навучальны год, які захоча паступіць у гэты каледж. І яшчэ адна аб'ява. Рэлігійная місія дабрачыннае каталіцкае таварыства «Карытас» у гэтым годзе працягвае падтрымку патрабуючым у галіне хатняй гаспадаркі, і гэта зноў будуць куры, якіх таксама можна будзе набыць. Сем'і альбо грамадзяне, якія могуць прыняць у праекце, гэта малазабяспечаныя грамадзяне, інваліды, пенсіянеры, шматдзеці, няпоўныя, апякунскія і прыёмныя сем'і. Таксама грамадзяне, якія апынуліся ў цяжкім жыццёвым становішчы. Але ўвага, любыя з гэтых катэгорый абавязкова павінна быць пацверджана дакументальна. І дадатковыя пытанні можна задаць па тэлефоне. Ёсць гэты нумар тэлефона у аб'явах, ёсць таксама пры выхадзе з касцёла. Спадарыні Дамінікі Гуляевіч, але ўвага, просьба таксама толькі ў працоўныя дні, гэта значыць з панядзельніка па пятніцу і ад 9 гадзіне да 17 гадзіне. Яшчэ словы ўдзячнасці кожнаму з вас за тое, што робіце для нашай парафіі, кляштара, нашага касцёла, нашай супольнасці. Асаблівая ўдзячнасць усім тым, хто прычыніўся да падрыхтоўкі, правядзення, хто пайшоў у пілігрымку, удзельнічаў у буцваўскіх урачыстасцях. Дзякуй вам за падрыхтоўку пілігрымкі, за тое, што прымалі людзей на начлег, за падтрымку, за адкрытасць. І брат Владзіслаў таксама дзякую ўсім пілігрымам, вялікі дзякуй за тое, што так добра, не кажа, яшчэ не хадзілася, як у гэтым годзе. Але ён так кажа кожны год. Тут, напэўна, так сапраўды, што вось гэтая пілігрымка, як звычайна, была такім неверагоднай падзеяй. Дзякуй вам вялікі за ўсё дабро, якое чыніце. Няхай вас узнагародзіць Пан Езус. Наш таксама святы айцец Францішак. Жадаю вам, каб гэты тыдзень быў зноў жа да вас плённым, і хай Божае благаслаўленне спадарожнічае нам сёння і праз усё жыццё. Прыміце яго.
Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михайле, виражи нас у змаганні, супроть спокусам и пастах злого духа. Будь нам обороной, князь